земли. Сёння нам Бог послал своего Сына, вечную радость неба и земли. Кольки 40 на небе ясных, только огна захопляет мяне, что народилась ночью яслях, дивной новиной в Бетлееме, что народилась ночью яслях, дивной новиной в Бетлееме. Глория голос несится с вышиня, ангелы вестку для нас принесли. Сегодня нам Бог послал своего Сына, вечную радость неба и земли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Назначаем третью звычайную нядзелю, ужо ў 6-й раз. У гэтую нядзелю адзначаем нядзелю Божага Слова. Папа Францішак у 2019 годзе ў верасні устанавіў, што кожная третья звычайная нядзеля будзе прысвечана Божаму Слову. Ахвяра святой імшы складаецца за памерлых Эдуард Демідовіч і ўсіх памерлых з яго сям'і, за памерлага Фенько Александра і за душы памерлых сям'і Фенько, Радзіон, Жыбуль і Вільнявец. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, молодору небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранко Божий, Сыне Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами.
Усемагутный вечный Боже, кируй нашим жыццём паводле Твоей воли, как мы во имя Твоего умилованного Сына были щедрыми на добрые учинки. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амин. Читання книги Неемії. Принес святар Ездра книгу Моисеевого закона у перший день 7-го месяца, на сход мужчин и жанчын, и усіх мог разуметь, и читал яго на плошчы, что перед водной брамой, а світання до сярэдзіны дня, перед мужчынами и жанчынами, и тымі, хто мог разуметь, и вушы ўсяго народа былі уважлівыя да кнігі закону. Стаяў жа кніжнік Эздра на зробленым з драўляным узвышшынні, і разгарнуў Эздра кнігу перад вачыма ўсяго народа, і стаяў ён вышэй за народ. І калі разгарнуў яе, увесь народ устаў. Благословіў Эздра вялікага Пана Бога, а ўвесь народ адказаў: Амен, амен, падымаючы рукі свае, і кланяліся і падалі на калені тварам на зямлю перад Панам. І чыталі кнігу закона Божага выразна, і тлумачылі, і расказвалі сэнс, і рабілі зразумелае тое, што чыталася. Тады намеснік Неемія і Эздра, кніжнік і святар, і левіты, які вучылі народ, сказаў усяму народу: «Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце, бо ўвесь народ плакаў, слухаючы словы закону». И сказал им Неемия: «Идите, ешьте тлустое и пейте солодкое, и посылайте частки тым, кто не пригадал себе, тому, что святы гэты день для Пана нашего. И не смуткуйте, бо радость Пана – гэта моц вашая». Это Слово Божие. Дают життя вічне, слави Твої, Пані, дають життя вічне.
Чытанне першага паслання святого апостола Паўла да Карынцянаў. Браты, як цела адно, але мае шмат частак, якія хоць і шмат складаюць адно цела, так і Христус. Бо ўсе мы адным духам ахрышчаныя ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоеныя адным духам. Цела – гэта не адна частка, але шмат. Калі скажа нага, я не рука, таму не належу да цела, то ці ж яна не належыць да цела? Калі скажа вуха, я не вока, таму не належу да цела, то ці ж яно не належыць да цела? Калі ўсё цела – гэта вока, то дзе ж слых? Калі ўсё слых, то дзе нюх? Цяпер жа Бог змясціў часткі, кожную паасобку ў целе, як захацеў. А калі б усе былі адной часткай, то дзе цела? Цяпер жа частак шмат, але цела адно. Не можа вока сказаць руцэ: ты мне не патрэбна. Ці таксама галава нагам: вы мне не патрэбныя. Але ж часткі цела, якія здаюцца найслабейшымі, нашмат больш патрэбныя. Тыя ж, якія нам здаюцца больш непачэснымі ў целе, мы больш ушаноўваем, і нашы непрыстойныя маюць больш прыстойны выгляд, бо нашым прыстойным гэта не трэба. Але Бог сфармаваў цела, даючы ніжэйшым большую пашану, каб не было падзелу ў целе, каб усе часткі рупіліся адна аб адной. Таму, калі церпіць адна частка, церпяць з ёй усе часткі. Калі праслаўляецца адна частка, з ёй радуюцца ўсе часткі. Вы ж цела Христовае, а паасобку часткі. Адных Бог паставіў у касцёле найперш апосталамі, другіх прарокамі, трэціх настаўнікамі. Потым даў моц, потым дары аздараўлення, дапамогі, кіравання, розныя мовы. Ці ўсе апосталы, ці ўсе прарокі, ці ўсе настаўнікі, ці ўсе цудатворцы, ці ўсе маюць дары аздараўлення, ці ўсе гавораць мовамі, ці ўсе тлумачаць. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вона масю мені обвящать добрую новину Богим, посла мені обвящать вызволение полоны. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. Паколькі многія браліся скласці апавяданне пра падзеі, якія адбыліся сярод нас, як перадалі нам тыя, хто ад пачатку быў відавочцам і слугою слова, вырашыў і я дакладна прайсціся па ўсім ад пачатку і апісаць табе ўсё па парадку, найшаноўнейшы Тэафіле, каб ты пазнаў праўдзівасць таго, чаму ты быў навучаны. У той час Езус вярнуўся ў моцы духа ў Галілею, і разышліся чуткі пра яго па ўсёй ваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе яго славілі. І прыйшоў ён у Назарэт, дзе быў выхаваны, і ўвайшоў паводле свайго звычаю ў дзень суботні ў сінагогу і ўстаў, каб чытаць.
Яму падалі кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было сказано: «Дух Пана на мне, бо ён намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана». Закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў. А вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго, і ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». Гэта слова Пана. Хвала Табі, Христе. У сённяшнім Євангелі мы чуем, як Езус прыходзіць у свой родны Назарэт, дзе ён вырас у дзень суботні, святы для юдэяў, у шабат, ідзе ў сінагогу, дзе адбываецца літургія слова, як бы мы яе цяпер назвалі. Падчас гэтай літургіі чыталася 7 чытанняў. Першыя 4 чыталіся з пяцікніжжа, з Торы, з закона, як яшчэ яго называлі. Яе называлі гэтую частку Бібліі. Потым гэтыя 4 чытанні тлумачыў равін. І затым чыталіся яшчэ 3 чытанні ўжо з прарокаў Старога Запавету. І іх мог прачытаць і растлумачыць любы дарослы прысутны мужчына. І паколькі Езус не паходзіў з нашчадкаў Аарона, не мог быць святаром, але яго усе ведалі, бо гэта была яго родная мясцовасць. Ён хадзіў ужо па ўсёй Галілеі вакол Назарэту, і там ён стаў кімсьці знакамітым. Яго просяць, як гэтага знакамітага усім чалавека, славутага земляка, прачытаць і растлумачыць, як ён разумее гэты урывак з кнігі прарока Ісаі. Езус чытае гэты урывак і кажа, што вось цяпер прароцтва Ісаі выконваецца. Ён выкананне гэтага прароцтва. І гэта паказчык таго, што нам варта часта звяртацца да Божага Слова, запісанага ў Святым Пісанні. Як турыст, які любіць падарожнічаць пешшу, носіць з сабой карту, і калі заблукае, глядзіць на гэтую карту, чытае назвы, якія там напісаныя, каб трапіць на правільную дарогу. Так і мы з вамі запрошаны звярацца з Божым Словам, каб не заблукаць па жыцці. Мы сваіх сілаў не маем дастаткова, каб ісці правільным шляхам жыццёвым. Але Езус дае нам гэтай сілы, і Божае Слова, яно, нават Стары Запавет, яно вядзе нас да Хрыста. Таму варта мець гэтую звычку раніцай альбо вечарам некалькі хвілін прысвячаць таму, каб чытаць Божае Слова. Можа ўключыць гэта ў нашу малітву. Нават асабліва Евангелие карысна чытаць. Калі будзем чытаць у дзень нават толькі 1 раздзел, то за цэлы год прачытаем 365 раздзелаў. Гэта ўжо вельмі многа. Можам чытаць ці да імшы, ці пасля імшы, паглядзець, якія чытанні будуць, каб гэтае слово як бы унутры нас працавала. Калі тэкст толькі што пачулі і прачыталі, гэта адно, а калі з ім мы як бы цэлы дзень, то ўжо па-другому ён на нас уплывае, гэты тэкст. І дзяцей вучыць таксама чытаць Божае Слово, чытаць разам з імі, дарослыя хай дзецям тлумачыць Божае Слово. Тым больш, што адзін і той самы ўрывак, прачытаны ў розных сітуацыях, гаворыць нам штосьці іншае.
не супярэчлівая, але гэты тэкст ён становіцца для нас больш багатым і вучыць нас распазнаваць падзеі, Божыя падзеі ў нашым жыцці. Сам Езус, яго пропаведь, яго прапаведаванне на зямлі – гэта падзея, у якой мы ўсе цяпер надалей удзельнічаем. І нішто так нас не набліжае да Бога, як Эўхарыстыя, у якой мы удзельнічаем, і Божае Слово, якое гучыць і на Эўхарыстыі, і можа быць прачытана таксама па-за ёй. Бог у сваім слове прысутнічае. Таму варта полюбіць Божае Слово. Можа павучыцца таксама ад нашых братоў і сясцёр пратэстантаў, якія часта вельмі добра ведаюць Святое Пісанне, могуць нам задаць нейкае пытанне, ці няверуючы чалавек, слаба веруючы, можа нам задаць якое-небудзь пытанне, і добра, калі мы ўмеем і тэкстам са Святога Пісання пацвердзіць каталіцкую навуку, а гэты тэкст будзе і нас таксама умацоўваць. Таму сёння просім добрага Бога, каб вось даваў нам гэтае разуменне, гэтыя сілы чытаць Божае Слово і Божым Словам штодзённа жыць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Разам з Езусам Христом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім касцёле, узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы. Цябе просім. Молімся за нашу бацькаўшчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, давяраючы Богу памерлых Эдуарда Дземідовіча і яго родных, Фенько Аляксандра і душы памерлых сем'яў Фенько, Радзіон, Жыбуць, Вільнявец, каб пасля цярпенняў зямнога жыцця Бог адарыў іх радасцю вечнага прабывання ў небе. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой імшы Божае Слово вучыла нас распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Міласэрны Божа, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею складае на Цябе, учыні, каб нашая надзея прынесла шчодры плён.
Праз Христа, Пана нашага. Полная величия царства, ахвяра спогучая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, ты прими наш добрый Отче, кабы он стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величия царства, ахвяра спогучая Христа, нами плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Пане наш Божа, прими ласкаво и святи гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом збаўлення, праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами, И с Духом Твоим угору сердце, узносим подякуем Пану Богу нашему. годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста нашага Пана. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй,
новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Шаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся у хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі, и Божьим наставлением навученыя, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Твое владарство и моц и хвала. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі наše, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Ранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Ранку Божий,
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Подойдите до Пана и будете осветлены, и твары ваши не спознают сораму. Ось плата за ваш гріх, бярите, ешьте, память про мяне, бярите, пейте, а учинок той, память про мяне. Ламайте хлеб,
Помолимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, падтрымліваючы Твою животворчую ласку, мы заўсёды радовались Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михаиле, присядьте, послухаем объявы. На гэтым тыдні ў аўторак успамін святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла. У пятніцу успамін святога Яна Боска, святара. У нядзелю свята ахвяравання Пана, грамніцы, як мы называем іх у народным календары. Святая імша ў стоўбцах кожны дзень у 9 і 18, а ў сераду толькі раніцай у 9. У суботу у 9 і 19. У нядзелю, як заўсёды, у 11 і 18. Заняткі па падрыхтоўцы да сакраменту канфірмацыі у суботу ў 18 гадзін ёсць трансляцыя на Ютубе. Не забываемся, што на гэтым тыдні маем набажэнствы, звязаныя з першымі чацвяргом, пятніцай і суботай. Дзякуем за ахвяраванне і дапамогу пры касцёле і пры капліцы. Пастырскія наведванні на наступным тыдні. Я у сераду і чацвер буду з наведваннямі ў доме нумар 8 па вуліцы Цэнтральнай. У пятніцу дом нумар 11 па вуліцы Цэнтральнай і дамы па вуліцы Ленінскай нумар 77, 79, 164А. У суботу дом нумар 8А па вуліцы Цэнтральнай. Ксёндз Ігар мае намер пабываць з пастырскімі наведваннямі ў панядзелак па вуліцах. Не будзе. Не актуальна. Забудьце, што я говорю. Пра наведванні пастырскі так ці інакш будзем вам паведамляць у суполцы ў вайберы, і перад наведваннямі заўсёды вам тэлефануюць, таму можна ўзгодніць, які час вам больш зручны, можа хтосьці мае якія-небудзь планы. Усіх ахвотных і так наведваем, не хвалюйцеся. І са свайго боку дзякую за тых, хто за цёплы прыём, тых, хто ўжо прымаў, па каляце бачна і добрая падрыхтоўка, і ваша шчырасць і сардэчнасць. Хто хоча прысвяціць сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, просім папярэдзіць падчас тэлефоннага званка на конт каляды. У ларку ёсць малітоўнік «Ойча наш», першы ў гэтым годзе нумар часопіса «Дыялог», новыя настольныя крыжыкі, абразы, свечкі, ружанцы і іншае. Засталося яшчэ некалькі календароў, але гэта ўжо апошняе. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить и стероже всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Помилуй наш Чудотворца, стал печени оборонцом, нам шлях покажи, в
Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугу Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширяли серед братов і сестер, познане ім'я Твоєго святого, обіщають Слово Твоє і уділяючи святе сакраменти, а дари ласки, хвали, алтара, слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападка злого духа. Прес Христа, Пана нашого. Аминь. Зорка